Што Лукашенко пакіне пасля свайго сыходу? Як ідуць справы ў яго таямнічага фонда першага? А таксама за што арыштавалі 2 беларускіх чыноўнікаў і 1 афіцэра КДБ? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння ў Лукашэнкі была важная нарада. Гаворка пра новы будынак нацыянальнага гістарычнага музея, які пабудуюць з нуля на месцы, дзе раней быў парк Дрымленд. Цяпер замест парка будзе сквер народнага адзінства з гэтым музеем у ім. Паказалі і першыя выявы. На іх будынак нацыянальнага гістарычнага музея паўтарае контур карты Беларусі, а перад музеем запраектавана плошча са скульптурнай кампазіцыяй пад назвай «Беларусь адзіная». Як там будзе падавацца беларуская гісторыя, на жаль, зразумела, бо для Лукашэнкі гэта проект не столькі гістарычны, колькі ідэалагічны. За 30 лет суверенного пути в этом направлении сделано немало. Мы определились с подходами к истории белорусской государственности, в целом государственной политики в сфере истории, перестали стесняться некоторых, в кавычках, периодов нашей истории. Говорим об этом честно, открыто, так, как мы это понимаем. Это актуально звучит накануне Дня народного единства. Цікавы і яшчэ адзін загад Лукашэнкі. Ці не намёк гэта так паказаць беларускую гісторыю, каб не раздражняць, напрыклад, Россию? В содержании экспозиции не должно быть никакого националистического или ура-патриотического перехлёста. В ней нужно отразить объективный взгляд на нашу историю, чтобы не только белорусы, но и другие народы могли согласиться с ее трактовкой или, во всяком случае, не могли отвергнуть и отрицать ее. Прычым сам Лукашенко, які апошнім часам усё часцей згадвае пра свой сыход, пенсію і Беларусь без яго прэзідэнцтва, яўна ўспрымае гэтую будоўлю як адзін з апошніх сваіх мегапраектаў, то бок як спадчыну, якую ён пакідае народу на гады, калі не на стагоддзі. Але публічна ён какетліва загадаў асаблівага акцэнту на сваёй персоне не рабіць ні ў якім разе. Никакой политизации, никакого ура в отношении там Лукашенко, Петровых, Сидоровых, которые якобы вершили историю, а народа при этом не видно. Все должно быть абсолютно объективно и заслуженно. Надо подчеркнуть особые страницы истории нашего государства. Это естественно, мы это сделаем, но эти страницы в истории должны быть. Прятать, я тоже думаю, ничего не надо. Ну, в общем, это должно быть отражением той политики, которую мы проводим сегодня в Беларуси. Фонд Лукашэнкі аказаўся падманам. Год таму Белпол выпусціў вялікае расследаванне пра новую рэзідэнцыю Лукашэнкі ў Мінску. 4 паверхі з працоўнымі і медыцынскімі кабінетамі, спа, саунай і гэтак далей. Знаходзілася яна ў былым будынку афтальмалогіі рэспубліканскага клінічнага медцэнтра, у якім раптам пачалі сур'ёзную рэканструкцыю, якая ўключала і надзвычайныя меры бяспекі. Па задуме гэты будынак мусіў стаць рэзідэнцыяй старшыні усебеларускага народнага сходу, то бок Лукашэнкі, бо менавіта такую пасаду з вельмі шырокімі паўнамоцтвамі ён сам сабе прапісаў у абноўленай канстытуцыі. Прасцей кажучы, новая рэзідэнцыя рыхтавалася для жыцця і працы Лукашэнкі-пенсіянера. Але ж калі інфармацыю апублікавалі, то Лукашенко пачаў публічна апраўдвацца. Маўляў, гэта ўсё хлусня і козні ворагаў, а ў новым будынку, па яго словах, будуць працаваць дабрачынныя фонды. Недавно появилась информация, Лукашенко построил себе новую резиденцию, там, наверное, будет ВНС. Я думаю, где построил? Кто построил? Без меня это не могли построить. Оказывается, старое отделение реабилитационной или какой больницы. Кухареву отдали большую эту больницу, чиновничью, маленькую построили за городом, отдали. И там было отделение это реабилитации, где там в бассейнах кого-то вытягивали, растягивали. Отремонтировало управление делами его. На 2-х этажах поручил все фонды, которые мы закрыли, собачек лечили, кошек и так далее, благотворительно собрать под одну крышу. Это президент построил себе резиденцию там новую. Слушайте, да, мне хватает рабочих мест, где работать. Дети работают и за городом.
Прапаганда адразу жа заявіла, што ў тым загадкавым будынку размесціцца дабрачынная установа пад назвай Фонд Першага, якую, маўляў, зарэгістравалі ўжо даўно. Але ж прайшоў цэлы год, і дзе той Фонд Першага цяпер? А нідзе, бо фонд з такой назвай больш ні разу нідзе не згадваўся ў публічнай прасторы. Гэтая дабрачынная арганізацыя не мае ні сайта, ні старонак у соцсетках, ні кантактаў, па якіх з ёй можна звязацца для атрымання абяцанай дапамогі. Фонд Першага сапраўды зарэгістраваны па адрасе меркаванай рэзідэнцыі, але ніякай дзейнасці ён не вядзе. І вось падобна, што ўся гэтая прыдумка пра Фонд Першага была хуткай і нягеглай рэакцыяй на экспромт Лукашэнкі, бо ён ляпнуў першае, што прыйшло ў галаву, а яго падначаленыя пасля экстрана рабілі выгляд, што ўсё гэта праўда. Тым часам тэрыторыя рэзідэнцыі паціху расце. У маі 24 года быў зацверджаны новы зямельны ўчастак, які пашырыў яе межы. Туды ўвайшоў так званы дом Офлі па вуліцы Янкі Купалы. Паводле інфармацыі Белпола, у гэтым будынку размяшчалася аператыўна-тэхнічная служба аператыўна-аналітычнага цэнтра пры прэзідэнце. Што ж на самай справе адбываецца ўнутры загадкавага комплекса, пакуль што застаецца таямніцай. У Польшчы арыштавалі 2 беларускіх чыноўнікаў і афіцэра КДБ. Праўда, пакуль што толькі завочна. Тут гаворка ідзе пра службовых асобаў, якія былі датычныя да прымусовай пасадкі ў Мінску самалёта з Пратасевічам і Сапегай. Завочны арышт цяпер выпісаны на былога дырэктара Белаэранавігацыі Леаніда Чуро, кіраўніка палётамі Яўгена Цыганова, а таксама нейкага афіцэра КДБ, чыё прозвішча пакуль невядомае. Усім ім выстаўленыя абвінавачванне ў акце тэрору, узяці падманам пад кантроль самалёта Ryanair, а таксама незаконным пазбаўленні волі пасажыраў і чальцоў экіпажа. Завесці крыміналку менавіта на гэтых людзей дапамог дыспетчар мінскага аэрапорта Олег Галегаў, які збег з Беларусі і перадаў польскім следчым аўдыо сваіх перамоваў з пілотамі самалёта. На запісу чуваць голас, які падказвае дыспетчару, што казаць экіпажу. Галегаў расказаў, што гэта голас супрацоўніка КДБ, які кантраляваў пасадку самалёта. З'явіліся падрабязнасці затрымання японскага шпіёна ў Мінску. Учора на БТ выйшаў цэлы сюжэт, прысвечаны гэтай гісторыі. І вось якая версія ў спецслужбаў і прапагандыстаў Лукашэнкі. У 2008 годзе Масатоші Наканісі пачаў актыўна падарожнічаць па краінах усходняй Еўропы, якія ўваходзяць у кітайскую ініцыятыву «Адзін пояс, адзін шлях». А таксама ён неаднаразова наведваў Украіну і самаабвешчаныя ЛНР і ДНР. У 18 годзе японец пераехаў у Гомель і нават ажаніўся з беларускай. Праўда, у сюжэце запэўніваюць, што шлюб быў фіктыўным. У Гомелі Масатоші Наканісі сапраўды выкладаў японскую мову ў Дзяржуніверсітэце імя Францыска Скарыны, а таксама ён адкрыў кампанію пад назвай Bell Nihon International. Прапаганда запэўнівае, што гэтая фірма таксама была фіктыўнай, бо актыўнасці амаль не вяла і прыбытку не прыносіла. А патрэбная яна была як прыкрыццё, каб цікавіцца беларускімі прадпрыемствамі, якія супрацоўнічаюць з Кітаем. Падчас жыцця ў Беларусі Масатоші часта ездзіў у памежныя з Украінай населеныя пункты, дзе нібыта здымаў дарогі, масты і іншыя стратэгічныя і вайсковыя аб'екты, а таксама вакзалы і аэрапорты. У сюжэце Масатоші прызнаецца ў гэтым і кажа, што хацеў перадаць здымкі японскім спецслужбам. Паводле аператыўнікаў, за 6 гадоў ён зрабіў больш за 9 000 фатаграфій беларуска-украінскага памежжа, а ў 2020 годзе японец дзясятак разоў удзельнічаў у пратэсных мітынгах. Мужчыну затрымалі ў гэтым ліпені перад вылетам з Беларусі. Аперацыю праводзілі супрацоўнікі КДБ, і ў сюжэце яны хваляцца, што знайшлі таксама перапіскі Масатоші з куратарамі і справаздачы аб выкананых заданнях. Цяпер японец знаходзіцца за кратамі, і яго вінавацяць у агентурнай дзейнасці. Пакаранне за такое ад 3 до 7 гадоў калоніі. Загадкавы суд над былым капітанам міліцыі. 17 верасня пачнецца разгляд справы супраць 41гадовага жыхара Кобрына Дмітрыя Ператолчына, якога вінавацяць у здрадзе дзяржаве і неданясенні аб злачынстве. Мужчыну цяпер свеціць да 15 гадоў за кратамі, але што здарылася і ў чым канкрэтна заключаюцца яго злачынства, інфармацыі пакуль няма. Цікава, што Ператолчын патомны сілавік. Яго бацька падпалкоўнік міліцыі ў запасе, які займаў пасаду начальніка губазік па Брэскай вобласці, а пасля балатаваўся ў раённыя дэпутаты. Сам Ператолчын пайшоў у дэпартамент аховы, але даслужыўся толькі да капітана, бо ў 11 годзе стаў фігурантам першай сваёй крыміналкі аб махлярстве. Вядома, што ён спыніў машыну, у якой перавозіліся рэчы з Украіны. Ператолчын быў у міліцэйскай форме і пад выглядам канфіскацыі проста скраў гэтыя рэчы, за што яму далі 3,5 гады за тэрміноўкай і пазбавілі звання капітана. Пасля гэтага мужчына працаваў то тут, то там, а цяпер вось раптам усплыў у раскладах судоў з вельмі сур'ёзным абвінавачваннем.
У Брэсце звычайнаму слесару прапанавалі зарплату амаль у 15 000 рублёў. Унікальную вакансію выставіла прадпрыемства Брэстэнерга. Маўляў, шукаем слесара 6-го разраду для рамонта кацельных. Заробак указалі касмічны – 14 700 беларускіх рублёў. А гэта на хвіліначку 4500 доляраў. Вось толькі аказалася, што выстаўляючы звесткі пра вакансію, у Брэстэнерга памыліліся на одну лічбу і на самай справе плаціць будуць не 14 000, а 1400 рублёў. У выніку аб'яву з вакансіі выправілі, а слесара не знайшлі і па сёння. У Беларусі можа адбыцца унікальная юрыдычная з'ява. Чалавека, вызваленага па амністыі, могуць вярнуць за краты. Генеральны пракурор Андрэй Швед заявіў, што асабіста будзе разбірацца ў сітуацыі грамадзяніна Віталя Кілесы. Сутнасць сітуацыі ў тым, што ў студзені 24-го года 61-гадовы жыхар Магілёва Віталь Кілеса насмерць біў 10-гадовага хлопчыка. Той пераходзіў дарогу па пешаходным пераходзе, дзе не працаваў светлафор. Аўтамабіль павінен быў прапусціць хлопчыка, але праз адсутнасць нармальнага асвятлення кіроўца не заўважыў малога і ў выніку яго збіў. У гэтым красавіку прайшоў суд, і Віталь Кілеса атрымаў 5 гадоў калоніі пасялення, а яго жонку як уласніцу аўтамабіля абавязалі заплаціць бацькам загінулага хлопчыка кампенсацыю ў 190 000 рублёў. Але ж нядаўна бацькі хлопчыка даведаліся, што Кілеса выйшаў на свабоду па амністыі, бо ў яго знайшлі анкалогію. Бацькі малога абурыліся, схадзілі на асабісты прыём да генеральнага прокурора Шведа, і той адрэагаваў. Цяпер цэлая камісія з медыкаў будзе правяраць дыягназ вызваленага Кілесы, а генпракурор Швед трымае пытанне на асабістым кантролі. Пасля вынікаў камісіі будзе вырашацца, што рабіць з Кілесам – пакідаць на свабодзе ці прызнаваць амністыю незаконнай і вяртаць яго ў калонію пасялення, што будзе для Беларусі унікальным прэцэдэнтам. Пароль Барысаўна, другая серыя. Асудзілі школьніка, якому пенсіянерка выкінула з вакна 760 000 еўра. Пажылую жанчыну развялі махляры. Яна усяму паверыла, але дамовілася, што дзверы адкрываць не будзе, толькі скіне пакунак з грашыма кур'еру, які скажа кодавае слова. Калі што, кодавае слова было Барысаўна. Усё адбылося па плане, але ж пазней міліцыя знайшла і затрымала таго кур'ера. Ім аказаўся 16-гадовы дзесяцікласнік, які знайшоў вось такую падпрацоўку ў інтэрнэце. У выніку юнак стаў галоўным фігурантам справы аб махлярстве. Ён пайшоў на супрацоўніцтва са следствам, і таму сувора яго караць не сталі. Ён атрымаў 3,5 гады калоніі з адтэрміноўкай на 3 гады. То бок ён застаўся на волі, і калі не будзе парушаць закон, то за краты яго не адправяць. Беларуска паехала шукаць шчасце ў Маскву і вельмі аб гэтым пашкадавала. 44-гадовую жанчыну паклікала ў расійскую сталіцу яе сяброўка, але ж на месцы высветлілася, што беларуска трапіла ў так званы работны дом. Месца, дзе людзей утрымліваюць амаль у рабстве, плацяць капейкі, прымяняюць гвалт і не даюць сысці. Жанчыну некалькі разоў перавозілі з аднаго такога месца ў іншае, і ў выніку у апошнім доме яна закруціла раман з мужчынам, які вербаваў людзей для гэтай рабскай працы. Але ж замест кахання пачаліся новыя прыгоды. Бо аднойчы кавалер паклікаў жанчыну прагуляцца, а затым раптам заявіў, што ім трэба тэрмінова бегчы, бо работны дом накрыла паліцыя. Нейкі час пара хавалася ў лясах, а калі беларуска вырашыла сысці, то каханы так яе штурхнуў, што жанчына моцна разбіла твар, і давялося нават выклікаць хуткую і зашываць раны. Скончылася ўсё сумна. Нейкі час беларуска жыла проста на вуліцы, без грошай і дакументаў, але на шчасце яе заўважыла выпадковая жанчына, якая паведаміла пра сітуацыю арганізацыі, што дапамагае ў падобных сітуацыях. Цяпер беларуска знаходзіцца ў прытулку. Яна плануе аднавіць дакументы і вярнуцца на радзіму. Каранцін у Пінску. Яго ўвялі па прычыне анамальнага распаўсюду амерыканскага белага матылька. Цяпер праводзяцца каранцінныя фітасанітарныя мерапрыемствы па лакалізацыі і ліквідацыі ачагоў пражэрлівага шкодніка. Мясцовыя ўлады заклікаюць жыхароў пільна абследаваць свае зямельныя участкі і тэрыторыі і знішчаць гняздоўі насякомых самастойна. Праблема тут заключаецца ў тым, што гэты матылёк інвазіўны від, які пашкоджвае больш за 250 відаў дрэў і раслін. Спецыялісты кажуць, што калі не змагацца з матыльком, то цягам некалькіх гадоў ён можа знішчыць амаль усю расліннасць у рэгіёне. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ўвечары нядзелі на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісвайцеся на канал, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.